бачу ўжо. Ну, ты уже цэлую гадзіну глядзіш. Не гадзіну, а ўсяго некалькі хвілін. Ага, з паўгадзіны дакладна. Ну, хвілін 10 самае вялікае. І ўсё роўна, ну дай мне паглядзець. Пачакай яшчэ крыху. Ну, Яна, о, гледачы ўжо тут. Добрый вечар, сябры. Правда? Ой, як час незаўважна бяжыць, калі заняты нечым цікавым. Прывіт! Ой, цябе за падзорнай трубы не відаць. Выйдзі і нармальна павітайся. Ну, добра. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ох, вось так лепей. Ох ты, якія яркія. Тёма, ты гэта спецыяльна. Што? Сказаў, каб я выйшла павітацца, а сам шэсць і маё месца заняў. Ай, не твоё асабістае, гэта наша агульная падзорная труба, а ты занадта доўга ў яе глядзела. Цяпер моя чарга. Ой, ну і прыгажусь. Ну і ты не разумееш, мне вельмі трэба, ну, болей, чым табе. А чаму гэта? Бо я чакаю адну з'яву. Якую такую з'яву? Ой, калі зорачка падае. Ты што? Яны не падаюць. Падаюць, іх яшчэ знічкамі называюць. Зоры – гэта гіганцкія палаючыя шары, што знаходзяцца вельмі далёка ад нас. Таму здаюцца кропкамі. І нікуды падаць яны не могуць. Але я сама бачыла. Ну, што ты выдумляеш? Вось зараз я пагляджу і нічога не ўбачу. Ой! Ой! Бррр! Што? Як гэта? Ой, не, мусіць, мне падалося. Ну, кажы, што ты бачыў? Нібы зорка сапраўды ўпала. Але гэтага не можа быць. Ну, вось, я чакала, а убачыў яе ты. Ты хоць паспеў жаданне загадаць? Не, а трэба было. Ой, калі задумаеш яго, пакуль падае зорка, жаданне абавязкова здзейсніцца. Праўда? Ай, ёсць такая прымета, а ты і сам не скарыстаўся і мне не даў. Эх! Ой, ну прабач, Яначка, прабач. А можа, зорка яшчэ ўпадзе? Ну, зірні яшчэ. Ай, наўрад ці. Так, не відаць. І тут таксама не відаць. О, знічка, жаданне хутчэй. Хачу стаць знакамітай спявачкай. Ой, загадала. Здорово, і я хочу. Ну, зорачка, падай. О, яшчэ одна знічка. Загадвай. Хочу стаць вядомым вучоным. Я паспеў. А цяпер? А цяпер што? Цяпер будзем чакаць, пакуль нашы жаданні здзейсняцца. І доўга? Ой, не ведаю, спадзяюся, не вельмі. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Добрый вечер, дядулечка Добродей. Привет, Аня. О, так вы за небом назираете. Ага. Молодцы. За знічкамі. Мы уже і жаданні загадалі. Толькі я ніяк уцяміць не магу, дзядуля Добрадзей, як гэта зоркі могуць падаць. Яны ж гіганцкія палаючыя шары. Каб на свае вочы не бачыў, ні за што б не паверыў. Ай, Тёма. Ой, бо гэта былі зусім не зоры. А што? Метэоры. Невялікія нябесныя каменьчыкі, што лятаюць у космосе. І калі яны трапляюць у атмасферу зямлі, то згараюць у палёце. І мы называем іх знічкамі. О, вось цяпер усё зразумела. Я ж казаў, што зоркі падаць не могуць. А як жа тады нашы жаданні? Яны не здзейсняцца, калі гэта не сапраўдныя зоркі. А што вы сабе загадалі? Я хочу стаць А спявачкай. я вучоным. Цудоўныя жаданні. Але ж вы не збіраліся проста сядзець і чакаць, пакуль усё само сабой зробіцца. А як жа інакш? Хочацца, каб чарадзейным спосабам. Ніякіх намаганняў, а ўсё атрымалася. Ну, мае даражэнькія, гэта мары гультаёў. Вы чулі прымаўку? Пад ляжачы камень вода не цячэ. Не, што яно значыць? Мы ж не камяні. Так. Што той, хто нічога не робіць, нічога не атрымае. Таму на знічку спадзявайся, але і сам на месцы не сядзі. О, вы
прапануеце нам не чакаць, а пачынаць дзейнічаць? Правильно, Яночка. Калі ты хочаш быць спявачкай, дык ідзі ў вакальную студыю і вучыся там. Сапраўды, заўтра пабягу записываться. А мне што рабіць? Каб стаць вучоным, трэба шмат чытаць, займацца навукай, цікавіцца новымі адкрыццямі, праводзіць эксперыменты. Во-во-во, то, што трэба. А дзе гэтаму вучаць? У навуковых гуртках іх шмат, толькі выбірай. Усё, і я пайду заўтра записываться. Вось і цудоўна. Калі вы самі будзеце рухацца да сваёй мары, то ніякія знічкі чары вам не патрэбны. Ой, дзядуля дабрадзей, а раптам у нас не О, атрымаецца. так, і ўсё будуць нас смяяцца. А вось пра гэта вам і думаць не трэба. Многія вядомыя людзі дабіліся поспехаў яшчэ і таму, што нічога не баяліся і не звярталі ўвагі на ўсялякія там насмешкі. Таму смела наперад да сваёй мэты. Наперад! А можа, ўжо сёння пабяжым записываться? Ну, не, зараз позна. Гурткі ўсе зачыніліся. Лепей важныя справы пачынаць з раніцы на свежую галаву. Ну, добра, заўтра, значыць, заўтра. Толькі як гэтага заўтра дачакацца? Які нецярплівы. А давай зараз мульцік паглядзім, а потым пойдзем спаць, і час незаўважна пройдзе. Згладны, мульчик, гэта добра. Добра. Куфэрак чароўны, калі ласка, перанясі нас у мультыплікацыйную казку. Ой, цікавы які мультик. Вам спадабалася, дзядуля дабрадзей? Ой, вельмі. Ну, ўсё, хадзімце спаць, каб заўтра хутчэй надышло. Мы з Янкай пойдзем записываться ў гурткі. Так, хадзімце, толькі перад сном умыемся і пачысцім зубкі. О, без гэтага ніяк. Ніяк. Гэта таксама вельмі важна. Ну, добра. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Добрай ночы, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай.